Я повинна у гості прийти. От понадилася. Завчора була, з'їла пол поросячі, випила бутельку горілки, думала шлопня. Де дзе там? Понёс чорт у камору. А у мяне ж там каўбаска вэнджаная. Як заблішчалі ж вочы ў маёй кумы, думаю, всё, не даела зубамі даесть вачыма. Думала даць. Прымі, кажу, гэлячка, гасцінец на дарожку. Думала ж падавіцца. Ды дзе там? І зноў ідзе ў госці. Ну, пачакай, сёння я цябе напаю. Буду адным салам во душыць. А гарэлка не пашкадавала 3 рублёў, паслала старога вінцэся, каб купіў, што не ёсць брудоты. Яе не тое, што піць, але і глядзець на яе нельга. Ну, пачакай, сёння ж я цябе ўжо пачастую. Добрый дзень, Ганначка. Ай, добры, добры, Гэлячка. Бо ты да нас завітала, даражэнька. Я і бачу, аж яблычкі ў скрыні лявечнічак засвяціліся. Скольки ж тых яблычак дзеткам паесці? Ну, добрыя ў цябе дзеткі. Тут вала цэлую восень карміць можна. Ну, добра, не хвалюйся. Дам табе яблычак. Сядай, даражэнька. А чым жа ты мяне частаваць будзеш? Няўжо толькі сала? Заўчора параща было. То ты ж яго і з'ела. А табе шкада? Не, не шкада. Але ж я свіней праз дзень не рэжу. Ну, нічога, добра і сала. О, а гарэлачку піць будзем. Твая? Не, маю ты заўчора ўсю выпіла. А наступная яшчэ не ўспела вырабіцца. Вонь стаіць за печчу. Фу, о, што то за нечысць? Не, не будзем. Дзе ты я брала? Стары вінцэч купіў. Боже, так гэта ж ён у мяне купіў. Не, не, не будзем. Ведаш, я там запрыкмецела, у цябе наліўачка стаіць. Давай пробай, дыня. Наліўка як наліўка, што яе спрабаваць? Шо, дрэнная? Не, добрая. Адкуль мне ведаць? Можа, рабіць не ўмееш, ды і каштаваць не даеш. А я кажу, што добрая. На, каштуй. Ну, налівай. Моя дараженька. О, і праўда добрая. Добрая. Ведаеш, кума, я ж табе гасцінец прынесла. Ай, няўжо першы раз у жыцці? Трымай. А што гэта? Ну, няўжо табе зашляпіло? Семачкі. А, божыхно. Будзем твае семачкі есці. А маю наліпачку піць? Ну, ды будзем. А ж аж і сала ёсць. О, добрая ў цябе сала, добрая. З перасцёлам. А таму, што я свіней праз дзень кармлю? Як праз дзень? А вось так. Дзень кармлю, сало нагульваюць. А другі дзень не кармлю. Пеларасцёл развіваюць, злоюцца, пішчаць. Ды не падохлі? Не, не падохлі. Адно толькі не вытрымала. Ну, тое, што я табе засмажыла. Не хвалюйся, яно ж дыхала, як я яму горла перарэзала. Ну, давай, моя дараженька, яшчэ. Давай, давай. Твоё здароўе, Гэлячка. Твоё здароўе, Ганначка. Моя дараженька, пайду я табе яблычак на дарожку збяру. Ну, што? У такіх гасцях можна з голаду памерці. А навошта гэта табе? Гэлячка, нож спатрэбіўся. Ай, праўда, навошта мне гэты нож не патрэбен ён мне? Дай каўбаскай нешта пахне. А ну пакажы. Глянь, сон спраўдзіўся. Які гэта такі сон? А вось які. Ну, пайшла ты, а я мне яшчэ захацела. Я думаю, ну што ж я тут з'ем? Гэлячка ж пасрэдні. Кусок сала на стол порезала. Села я ля печы, да і задрамала. І шніцца мне сон. Быццам падыходзіць да мяне кабанчык. Акурат такі, бо ў цябе ў хляве стаіць. Ну, думаю, нічога ж няма.
зарежу гэтага кабанчыка, що жена будзе ўсім хопіць. Ой, узяла я нож, ды за ім, а ён ад мяне. Уцяміў, мабыць, што яго чакае. Але ж я кабета спрытная, бяком, ды скок, ды ўжо на спіне сяжу. Нож да горла прыстаўляю. А ён, гэты мой кабанчык, як завішы. Цётачка, не рэж мяне, у даму гэлю камор, гатовая каўбаска вісіць, яе з'еш. А я ж яму кажу, да чые ты такі сякі? Я у чужую камор за некай каўбасой палезу. Не, зарэжу цябе і ўсё тут. Ой, ды прачнулася. А ён мне кажа яшчэ, я сам пабягу, ды прынясу табе тую каўбаску. Ну, прачынаюся, у адной руцэ нож, у другой каўбаса. А скажы, вісела ў цябе ў каморы каўбаса? Ну, вісела. Ідзі паглядзіце вісець. Ах, а мая ж ты, Ганечка, апошня каўбасачка была. А той кабанчык яшчэ мне казаў, што ў цябе ў кубэльцы дзве палендвічкі ляжаць. Брэша той кабанчык! Няма ніякіх палендвічак. Ну, можа, і няма, але ж я першы раз чую, каб свіння брахала.